Чаму Лукашенко раптам пачаў распродаж дзяржаўнай маёмасці, чым яго здзівілі чыноўнікі і каму ён пагражае хуткай расправай, а таксама каго вязуць у Мінск дурыць беларусаў. Вітаем, сябры, гэта наша Ніва, і зараз мы ўсё вам раскажам. Лукашенко сваім новым загадам здзівіў усіх. Усе свае 30 гадоў ва ўладзе ён паўтараў, што прыватызацыя – гэта зло, і ў Беларусі ніколі не адбудзецца распродажу дзяржаўных прадпрыемстваў. Чаго вартыя яго словы ведаюць усе, ну і вось чарговае таму пацверджанне. Сустракайце, Лукашенко афіцыйна пачынае прыватызацыю. Пакуль што яна будзе частковай, можна сказаць, эксперыментальнай, і закране толькі некаторыя аграпрадпрыемствы на Віцебшчыне. Па вялікім рахунку гэта прызнанне як бяссілля чыноўнікаў, так і агульнага правала цяперашняй сістэмы, бо колькі б не змянялася кіраўнікоў і колькі б не ўлівалася датацый, але некаторыя прадпрыемствы як былі стратнымі, так імі і застаюцца. Но мы на примере Витебской области сегодня рассмотрим вариант, так скажем, резко сказать, приватизации. Но это похоже на то, что мы государственную собственность передаем в управление, а затем продаем или сразу продаем в части сельскохозяйственного производства, колхозов, совхозов частным компаниям. Адказныя за гэта прызначаныя прэм'ер Турчын і губернатары, якім Лукашенко на ўсякі выпадак тут жа і прыгразіў хуткай расправай. Хочу предупредить губернатора и премьер-министра. Головой ответите за то, чтобы там было все с точки зрения государства нормально. Притом вы передавать, продавать, особенно продавать предприятия должны как свои. Але ж Лукашенко не быў бы Лукашенкам, калі бы тут не выкруціў усё на свой дзіўны лад. Прадаваць стратныя прадпрыемствы і арганізацыі будуць усяго толькі за адну базавую велічыню. Сёння гэта 45 рублёў. Але ж хто заўгодна іх купіць не зможа, бо ўдзел у здзелцы, ці шчыра сказаць, перадачы з мэтай ратавання, дазволены толькі набліжаным да ўлады бізнесменам. Іх імёны таксама прагучалі на той жа нарадзе. Гэта ўсім добра вядомы Александр Машэнскі, уладальнік Санты Брэмер і савушкавага прадукту, а таксама курыны кароль Яўгені Баскін, уладальнік Сервалюкса. Прычым яны атрымаюць нядаўнюю дзяржаўную маёмасць цэлай кучай умоваў і абавязальніцтваў. Само сабою, прадпрыемствы нельга будзе перапрадаць. Скарачаць работнікаў таксама забаронена. Акрамя таго, бізнесменаў абавяжуць пазакрываць усе даўгі прадпрыемстваў і інвеставаць у іх свае грошы. Кантраляваць гэта ўсё, у тым ліку і прызначэнне кіраўнікоў на тыя аграпрадпрыемствы, будуць мясцовыя чыноўнікі. Ну а заробленыя сродкі ні ў якім разе нельга будзе выводзіць з Беларусі. Прычым цікава, што продаж праблемных дзяржаўных актываў мільянерам за одну базовую прапанавалі чыноўнікі, а сам Лукашенко от того, мягко кажучи, обалдел. Правительство внесло проект указа, предусматривающий продажу каждой организации за одну базовую величину. Это сколько, Дмитрий Николаевич? 40. За 45 рублей колхоз продать? Вы что, ребята, вы что, с ума посходили? Вот поэтому я говорю, что надо нам серьезно на это обратить внимание. И не надо исходить из того, что «ай, вот они такие-сякие», потому что мы плохо ими управляли. Так что, гледачы по наступным каментары Лукашэнкі, усё ж за 45 рублёў ніхто нічога прадаваць не будзе. І цана тых стратных калгасаў рэзка вырасла просто падчас гэтай нарады. Почему я и собрал вас, чтобы посоветоваться, как будем действовать? Должно быть не убийственно для Баскина и Машенского, но, насколько это выгодно, чуть-чуть, государству. До рэчы, звярнуўся тут Лукашенко і да Баскіна з Машэнскім. Абодва беларускія алігархі таксама атрымалі свой пачак пагроз авансам. Они же у нас не нищие и имеют достаточно неплохие доходы. И слава Богу, это наши люди, наши граждане, пусть зарабатывают. Но не дай Бог, Василий Николаевич, я узнаю, что эти деньги, хоть копейка, хоть полкопейки, как вы меня с Головченко убеждаете, уйдут за пределы страны. Все заработанное должно быть здесь. Увогуле, ўражанне пра гэтую лукашэнкаўскую прыватызацыю пакуль што складваецца неадназначнае. З аднаго боку, гэта выглядае як буйны перадзел мясцовага рынку Беларусі на карысць даўно і добра вядомых і блізкіх да цела гульцоў.
Але з іншага боку закрадваецца думка, а ці не была на самай справе гэтая прыватызацыя прымусовай. І Лукашенко проста, указаўшы пальцам, павесіў на багатых беларусаў свае праблемы. Бо сам выправіць іх не можа, зноў укладваць грошы не хоча, а закрываць усё і звальняць людзей баіцца, бо лічыць гэта іміджавым правалам. Тым больш, што раней амаль тое самае ўжо адбывалася, хіба што гэта не называлася гучным словам прыватызацыя. Зусім нядаўна на паспяховы савушкаў прадукт Машэнскага навесілі праблемны полацкі малочны камбінат. А Евгений Баскін летась дык і ўвогуле атрымаў пад сваё кіраванне увесь аграпрам Дубровінскага раёна Віцебшчыны. І Лукашэнку, падобна, вынікі вельмі спадабаліся, пра што кажа цяперашняя раптоўная прыватызацыя. Зварот да Лукашэнкі паказаў сур'ёзную праблему, а таксама даў зразумець, чаго вартыя ягоныя крыкі на нарадах, пагрозы чыноўнікам і пафасныя абяцанні простым людзям. Жыхарка вёскі Суроўні Шумілінскага раёна Віцебскай вобласці запісала відэо ў тык-ток сельскай крамы з паўпустымі паліцамі. У роліку жанчына заклікае Александра Лукашэнку дапамагчы, бо ў краме няма нават самых простых тавараў: ані малочкі, ані кавы з гарбатай, ані цукру, ані курынага мяса, анічога. Паводле жанчыны туалетнай паперы і той няма. Прычым у каментары пад ролікам прыйшло шмат людзей з іншых вёсак, і яны пішуць, што падобная сітуацыя назіраецца фактычна па ўсёй Беларусі. І тут варта нагадаць, што толькі за гэты месяц Лукашенко ажно двойчы падымаў тэму вясковага гандлю. 7 жніўня ён абяцаў жорстка кантраляваць гэтае пытанне. Нагадаў, што калі вялікія крамы хочуць зарабляць у гарадах, то яны абавязаныя працаваць і ў вёсках, нават калі гэта і не прыносіць грошай. А зусім нядаўна, 20 жніўня, Лукашэнкам быў падпісаны указ, які ускладае персанальную адказнасць за ўсе праблемы на кіраўнікоў гандлёвых аб'ектаў і чыноўнікаў раёна і вобласці. Але ж крыкам пакрычалі, бізнес і чыноўнікаў папалохалі, указ падпісалі, а выніку, як бачым, як не было, так і няма. Ну а пакуль Лукашенко адпачывае, у ягоным палацы водзяць экскурсіі і ладзіць важныя сустрэчы прэм'ер-міністр Александр Турчин. 26 жніўня ажно 140 прадпрымальнікаў, уладальнікаў і кіраўнікоў кампаній, а таксама прадстаўнікоў бізнес-клубаў, банкаўскага сектара і іншых сфер сабралі ў палацы незалежнасці. Але ж гэта была серада, дзень, у які Лукашенко ўжо працяглы час традыцыйна не з'яўляецца на людзях. Таму ролю гаспадара палаца выконваў прэм'ер-міністр, які выступіў перад гасцямі з важнай прамовай. Александр Турчин паведаміў гасцям, што ўрад мае намер падтрымліваць беларускіх вытворцаў, але не плануе проста абмяжоўваць імпарт. Пры гэтым барацьба з няякаснай імпартнай прадукцыяй, паводле яго слоў, будзе толькі ўзмацняцца. Асобна закранулі пытанне рэгулявання цэн. Турчин заклікаў бізнес адказна падыходзіць да іх фармавання і не ставіць празмерную прыбытковасць вышэй за інтарэсы спажыўцоў. Ён папярэдзіў, што ўлады не хацелі б зноў уводзіць у пералік рэгуляваных тавараў тыя пазіцыі, якія раней з яго выключылі. Але могуць гэта зрабіць, таму бізнес павінен самастойна прытрымлівацца разумнай цэнавай палітыкі. Цікава таксама, што ў справаздачы Наталлі Эйсмонт настойліва падкрэсліваецца, што гэта не ўлады паклікалі бізнес на размову, а, маўляў, самі прадпрымальнікі звярнуліся да Лукашэнкі з просьбай наведаць палац незалежнасці. У Мінску ладзяць вялікі жаночы форум, але ж да яго галоўных гераінь ёсць пытанні, бо вельмі падобна, што расіянкі папросту прыедуць за вялікія грошы дурыць беларусак. На мерапрыемства плануюць сабраць 2000 гледачоў, а галоўным тварам форума заяўленая расіянка Ірына Хакамада. Так, тая самая Хакамада, якая была дэпутатам, палітыкам і эканамістам і нават балатавалася ў прэзідэнта ў 2004 годзе. Але цяпер у яе зусім іншае жыццё. Хакамада сышла з палітыкі і піша кнігі, выступае як дыджэй на вечарынках, таксама зарабляе на жыццё лекцыямі і бізнес-трэнінгамі. У сваёй апошняй іпастасі яна і выступіць у Беларусі. У Мінск Хакамада прыедзе з лекцыяй пад назвай «Энергія, зараджэння і кіравання». Абяцаюць, што Ірына раскажа пра сваю гіпотэзу 3 відаў энергіі: зямную энергію, то бок фізічную, а таксама творчую і інтэлектуальную. Але гэта яшчэ кветачкі, бо іншая спікерка здзіўляе яшчэ больш. Катрыну Ар'е прадстаўляюць як фізіка-ядзершчыка з досведам працы на вялікім адронным калайдары і папулярызатарку навукі. Але ж, паглядзеўшы соцсеткі Ар'е, бачны партрэт псеўданавукоўкі, якая міксуе ядзерную фізіку з магіяй. Яна расказвае, што
на думку большасці вучоных, існуе 11 вымярэнняў замест 3, і ўсё гэта можна выкарыстоўваць, каб змяняць сваё жыццё да лепшага. Жанчына абяцае навучыць перамяшчэнню паміж паралельнымі сусветамі па лініях верагоднасці і расказвае пра самапраграмаванне з пункту гледжання квантавай фізікі. Вядома ж, квантавая фізіка не мае з усім гэтым нічога агульнага. Прычым квіткі на гэты парад «Інфа-цыган» каштуюць нямала. Самы танны білет абыдзецца ў 250 рублёў, білет з абедам 550, а самыя дарагія квіткі прадаюцца амаль за 1800 рублёў. У Віцебску былога рэктара універсітэта будуць судзіць за незвычайнае злачынства. Ён прыдумляў студэнтаў. Амаль 3 гады ў ягоную навучальную установу залічвалі абітурыентаў, якіх насамрэч не існавала. Паводле следства, такім чынам кіраўніцтва універсітэта спрабавала паказаць выкананне дзяржзаказу і схаваць правал з наборам на бюджэт. Усяго фіктыўна аформілі амаль 100 чалавек, ну а паказаўшы патрэбныя лічбы дзяржаве, пазней гэтыя мёртвыя душы проста адлічвалі. Цяпер за гэтую гісторыю ўзялася пракуратура, якая мяркуе, што дзеянні рэктара мелі сур'ёзныя наступствы. Праз яго хлусню была скажоная дзяржаўная статыстыка і сарвана выкананне дзяржзаказу на падрыхтоўку кадраў для аграпрамысловага комплексу, што яшчэ больш пагоршыла дэфіцыт спецыялістаў. Цяпер ужо былы кіраўнік стаў абвінавачаным у крымінальнай справе, яму ставяць у віну перавышэнне службовых паўнамоцтваў. Пры гэтым былы рэктар застаўся на волі пад асабістае паручальніцтва. Універсітэт, дзе адбывалася гэтая трагікамедыя, не называецца, указваецца толькі, што гэта вядучая установа ў галіне сельскай гаспадаркі. У Віцебску існуе толькі адзін універ, што адпавядае такому апісанню. Гэта Віцебская дзяржаўная акадэмія ветэрынарнай медыцыны. З 2016 па 2024 год яе рэктарам быў кандыдат біялагічных навук, доктар сельскагаспадарчых навук Мікалай Гаўрычэнка. Не стала вядомага беларускага скульптара Сергея Логвіна, які працаваў у жанрах манументальнай і мемарыяльнай скульптуры. Асноўныя матэрыялы, якія ён выкарыстоўваў, граніт і бронза. Сярод яго вядомых работ помнік падпольшчыкам, дэкаратыўныя дзверы чырвонага касцёла ў Мінску, кампазіцыі Еўропа, Ева, Страшны суд, а таксама рэльеф папараць-кветка для Нацыянальнай бібліятэкі Беларусі. Акрамя таго, скульптар стварыў помнікі на брацкіх магілах у Ганцавічах і Аранчыцах Пружанскага раёна, а ў Слонеме працаваў над помнікам вялікаму гетману ВКЛ Льву Сапегу. Сергею Логвіну было 67 гадоў. Малдаванін спрабаваў вывезці з Беларусі жанчыну, схаваўшы яе ў матрацы. 34-гадовы мужчына ехаў праз мяжу на сваёй машыне, але яго паводзіны падчас апытання ў чырвоным калідоры насцярожылі гродзенскіх мытнікаў. Аўтамабіль накіравалі на дадатковы нагляд з выкарыстаннем сканавальнай тэхнікі і нечакана ўбачылі там яшчэ аднаго пасажыра, дакладней пасажырку. Жанчына схавалася ўнутры надзіманага матраса, бо, як высветлілася пазней, не мела пашпарту для выезду за мяжу. Грамадзянка якой краіны была гэтая ледзі не ўдакладняецца, але цяпер і кіроўцу, і яго пасажырцы пагражае крымінальная справа. У Жлобінскім раёне заўважылі незвычайных прыяцеляў. Там пасябравалі свойскі конь і дзікі алень. Як пачалося гэтае знаёмства і чаму жывёлы сталі трымацца разам, пакуль невядома, але цяпер алень амаль штодня прыходзіць з лесу да каня ў госці і жывёлы разам пасвяцца. Прычым паводле назіранняў егераў яны паводзяць сябе як сапраўдныя напарнікі. Калі да іх набліжаюцца людзі, то конь нібыта імкнецца абараніць аленя, а падчас іншай сустрэчы, наадварот, конь спакойна адпачываў, а алень пільна сачыў за наваколлем. Вось такія навіны. Падпісвайцеся на канал, стаўце свае лайкі альбо дызлайкі і выказвайце заўвагі ў каментарах. Ну і, канешне, чытайце нашу Ніву, глядзіце нашу Ніву і любіце Беларусь. Сустрэнемся заўтра.